Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 142 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на англійскай мове. Любоў мой грэх, народжаны красою. У абузу нас і завяла яна. Ты параўнай маю віну з тваёю, і ў мяне, і ў цябе адна. З тваіх бы вуснаў чуць дакор не варта, бо цноту ганьбілі яны ўвесь час. Я сам у рабаўніцтве вінаваты, чужыя ложкі правяраў не раз. Ніхто майго кахання не асудзіць, як і тваіх, што ёсць і што былі, спагаду ў сэрцы ты пасей, каб людзі маглі з яе расчуліцца калі. Здараецца і так на нашым свеце, як ты свяціла, так табе пасвеціць. І на англійскай мове. Love is my sin, and thy dear virtue hate of my sin, grounded on sinful loving. Oh, but with mine compare thou thine own state, and thou shalt find it merits not reproving. Or, if it do, not from those lips of thine, that have profaned their scarlet ornaments, and sealed false bones of love as oft as mine, robbed others' beds revenues of their rents. Be it lawful, I love thee, as thou lov'st those whom thine eyes woo as mine importune thee. Root pity in thy heart, that, when it grows, thy pity may deserve to pitied be. If thou dost seek to have what thou dost hide, by self-example mayst thou be denied.